Дзень добры, сябры. Завуць мяне Дмітрый, родам я з Магілёўшчыны, і зараз я прачытаю вам беларускую народную казку «Ад крадзенага не пасыцееш» у апрацоўцы Алеся Якімовіча. Былі ў аднаго чалавека два сыны. Як выраслі яны, бацька сказаў: «Пора, сыны, за сталую работу брацца. Хто з вас чым хоча заняцца?» Маўчаць сыны, не ведаюць, якую работу сабе выбраць. «Ну, тык пойдзем, – кажа бацька, – у свет паходзім, паглядзім, што людзі робяць». Сабраліся і пайшлі. Ідуць так памаленьку, сыны да ўсяго прыглядаюцца, думаюць, якую работу ім выбраць. Падышлі да адной вёскі, бачаць, стаіць пры канцы вёскі кузня. Зайшлі яны ў кузню, прывіталіся да кузнеца, пагаварылі. Старэйшы сын нават молат у рукі ўзяў, памог кавалю на рог выкаваць. І зноў далей рушылі, падышлі да другой вёскі. Старэйшы сын паглядзеў туды, сюды, не відаць кузні ў гэтай вёскі. Вось ён і кажа да бацькі: «А чаму б і тут кузню не паставіць? Я мог бы за каваля застацца, мне гэта работа падабаецца». Бацька зарадаваўся, знайшоў, думае, большы сын сабе спосаб да жыцця. «Добра, будь кавалём у гэтай вёсцы». Паставіў ён кузню сыну. Той і пачаў кавальскай справай займацца. Людзі яго хваляць, і сам ён сваёй работаю задаволены. А меншы сын, колькі не ходзіць, ніяк не можа работу па густу сабе выбраць. Ідзе ён ад аднаго разу з бацькам каля лугу. Бачыць, пасецца ў лузе вол. А вёска далекавата, і пастуха няма. «Ці не пачаць мне, бацька, валоў красці?» – кажа сын. «Работа гэта лёгкая, і кожны дзень з мясам буду. Растаўсцею і сам, як вол». «Крась, – кажа бацька, – на тое ж я цябе і важу, каб ты сабе як сталы занятак выбраў». Заняў сын вала і пагнаў да хаты. А бацька і кажа: «Пачакай мяне пры лесе. Мне трэба яшчэ вось у гэтую вёску заглянуць. Там адзін мой знаёмы жыве». Гоніць сын вала, ды ўсё азіраецца, як воўк. Ці не бяжыць за ім хто? Пакуль да лесу дагнаў, тык добра такі перадрыжаў, аж млосна ад страху зрабілася. Пачакаў ён на ўзлеску, пакуль бацька вярнуўся, і пагналі разам вала да хаты. Зарэзалі дома вала, знялі шкуру, ды пачалі варыць свежаніну. Наварылі, бацька кажа сыну: «Вось што, сынку, давай знімем меркі і паглядзім, хто з нас ад гэтага вала пасыцее». Узяў ён шнурок, замераў шыю сабе, сыну і завязаў вузельчыкі. Селі за стол, бацька есть спакойна, а сын усё на дзверы паглядае, ці не ідзе хто вала шукаць. Забрэша сабака, пройдзе ці праедзе хто, сын за мяса ды ў каморку хавацца, а ў самаго рукі і ногі дрыжаць. Пайшло так дзень за днём. З'елі нарэшце таго вала, бацька і кажа сыну: «А цяпер давай шыі мераць. Хто з нас пасыцеў?» Памералі, дык у бацькі шыя ўдвая патаўсцела, а ў сына ўдвая патанчэла. Дзівіцца сын: «Чаму гэта так?» «Так ты еў крадзенага вала, – кажа бацька». «Так і ты ж еў крадзенага». «Не, я заплаціў за вала гаспадару і еў як свайго, таму я і пасыцеў. А ты як сядзеш за стол, дык ад страху на шыю скок і душыць. Пра гэта яна і худзее. Ад крадзенага, брат, не пасыцееш». Дзякуй вялікі і ўсяго вам добрага.